Ну, вось тут я і жыву. Прыгожая хатка. Я тут подумала, можа ты зойдзеш і мы маглі б выпіць чагосьці? Прабачылі, я не ўжываю алкаголь. Так, бо калі я вып'ю, я станаўлюся вельмі настойлівым. Ясна. Ну, можа і няблага? Можаш тады на каву зайсці, у мяне там і машынка ё. Я не дуже люблю каву. Ну, можа, тады гарбаткі? Да я ўвогуле гарачыя напоі не вельмі. А ў мяне, дарэчы, яшчэ і котка жыве. Такая ўжо дзе прыгажонька. Можа, пазнаёміся, пагуляйся? Да я не па катах зусім. То бок з маёй кіскай не хочаш пагуляць? Яны ж дома гадзяць бруд, мікробы там, смярдзяць яшчэ. Так, я зразумела, не трэба. Тады ў мяне сабака. У мяне алергія. Ведаеш, уласна кажучы, у мяне яшчэ ёсць праблема з маім ложкам. Ён стаў такім гучным, і я падумала, можа, ты глянеш, у чым праблема? Насамрэч, лепей аддаць яго назад вытворцу. У іх там майстры ёсць, інструменты. Яны табе з ложкам дакладна дапамогуць. Ясна. Карацей, я прашу цябе мне прысунуць. Конар, загані коніка ў стойла. Але ў мяне няма лошаді. Прабач. Зразумела, тады я, як заўсёды, усё сама вырашу. І коні небяспечныя, лепей да спецыялістаў. Вядома. Ну тады пабачымся. Зноў гэта незразумелыя намёкі. І што і ввогуле трэба?